Зачыненыя межы, максимум контролю над усімі дзяржаўнымі структурамі і установамі, тотальная вайна супраць нацыянальнай сімволікі, шаленства дзяржаўнай прапаганды і безвыніковыя спробы навязвання ідэалогіі нязгоднай большасці насельніцтва. У такім стане Беларусь падыходзіць да 2021 году. Пакуль рэжым паспяхова адбіваецца ад пратэстаў. Вельмі важна, што сілавікі падпарадкаваныя Лукашэнку, яны яму збольшага адданы. Ва ўсякім разе яны выконваюць усе ягоныя загады і выяўляюць жорсткасць такую беспрэцэдэнтную проста. Вось за кошт гэта рэжым усё ж такі утрымаўся і болей за тое, мне здаецца, што Лукашенко трошкі прыбадзёрыўся і нават адсунуў у бок гэтыя думкі пра транзіт улады. Што праўда, нелегітымны кіраўнік Беларусі працягвае спробы супакоіць народ абяцаннямі зменаў у будучыні. Толькі пра якія змены гаворка, нікому дагэтуль не зразумела. Відавочна, што ніякіх маштабных рэформаў быць не можа, бо і без таго не самая стабільная сістэма пры нейкіх грунтоўных зрухах можа пачаць некантралявана развальвацца. Обещаю вам, все будете решать вы. Никому не верьте, что Лукашенко там конституцию под себя делает. Слушайте, под себя. И второе, я никуда не побегу, чтобы вы знали. Никуда. Супакоіў, дык супакоіў. Аднак дзеля хоць бы захавання цяперашняга кантролю над сітуацыяй, пры фактычнай адсутнасці істотнай знешняй падтрымкі Лукашэнку прыходзіцца спадзявацца выключна на ўнутраныя рэзервы сістэмы. Не трэба недаацэньваць рэсурсы рэжыму, у тым плане, што ёсць кансалідаванае ядро. Мы бачым, як яно сфарміравалася, то бок кола людзей, якія фактычна кіруюць краінай, якія кіруюць там сілавымі акцыямі і так далей, якім няма чаго губляць. І насамрэч не так трэба шмат рэсурсаў, каб іх падтрымліваць. З другога боку, ядзерныя прыхільнікі рэжыму складаюць далёка не большасць у сістэме, якая ніколі не прымала асабліва ініцыятыўных. Тое, што настроі не маналітныя, бачна хоць бы па тых жа пастаянных злівах, якія ідуць з розных сілавых структураў. Ад відэазапісаў катавання людзей міліцыянтамі да прыватных размоваў вышэйшых асобаў. Гэта разумее і сам Лукашенко, таму і імкнецца пазбегаць канстытуцыйнага рэферэндуму. Нават самаму заскарузламу ідэолагу ўжо зразумела, ніякай новай электаральнай кампаніі рэжым правесці проста не ў стане. Лукашенко, я думаю, цяпер прыкідвае два варыянты. Або зрабіць увогуле чыста касметычныя такія змены ў Канстытуцыю, зацвердзіць іх на гэтым паслухмяным усебеларускім сходзе і каб усё заставалася як ёсць. Магчыма, будзе болей складаны варыянт, гэта значыць усё ж такі стварыць нейкую новую структуру, вось каб быў гэты пастаянна дзейны усебеларускі сход, а на чале прэзідыума, каб быў, як некалі быў на чале палітбюро ЦК КПСС, дарагі Леонид Ильич Брежнев, дарагі Александр Григорович Лукашенко, каб яго не народ абіраў, а, напрыклад, гэты усебеларускі сход. Верагодна, што першы акт дадзенага спектаклю улады захочуць рэалізаваць на пачатку новага году, улічваючы тое, што бюджэт краіны на наступны год плануецца з дэфіцытам у 4 мільярды рублёў, а сёлетні гэткі ж дэфіцыт ужо панёс, у хуткасці можна чакаць істотных праблем у сацыяльнай сферы, выдаткі на якую будуць скарачацца ў першую чаргу. Дадамо сюды той факт, што прэм'ер Роман Галошенко заяўляў аб магчымасці інфляцыі сёлета ў 10%. Таму ўжо ў весну мы можам пабачыць уключэнне ў парадак дня пратэстаў і эканамічнага фактару. Люди выступают за справедливость, за демократию, яны хотят узнавления нормального функционования демократичных институтов у Беларуси. Ну, вот, и это задает, напевно, специфику к этому протесту. Люди не выступают за добробыт, за верните нам кілбасу, як это там у 90-е было. А вот эти экономичные чинники, которые выштурховывают людей на улицу, ну, бедность, да, яны не заўсёды граюць на бок гэтых демократычных пераўтварэнняў, стабілізацыі. Адпаведна, у рэжыму не застаецца ніякіх іншых метадаў уплыву на сітуацыю, акрамя далейшага ўзмацнення рэпрэсіяў, што патрабуе прыцягнення ўсё большых рэсурсаў, а таксама яшчэ больш павялічвае напружанне ў грамадстве, пашырае пратэстную базу. Для пэўнай часткі грамадства пратэст ён уже набывае свой асаблівы сэнс, свой унутраны сэнс, то бок пратэст дзеля пратэсту не могуць проста так усё пакласці і спыніцца. Так, людзі стаміліся, колькасць, мы бачым, спадае арганічна, але гэта таксама стварае нейкі пункт ціску на ўладу.
У той жа момант пратэсная актыўнасць беларусаў пакуль не нясе адначаснай крытычнай пагрозы рэжыму, а выглядае хутчэй тэстам на трываласць як для сістэмы, гэтак і для грамадзянскай супольнасці, якая ўсё больш умацоўваецца і выкарыстоўвае новыя фарматы пратэстаў. Гэтае дзеянне мусіць быць масавым, мы гэта дасягаем, гэтую масавасць. Яно мусіць быць працяглым, да, дастаткова па працягласці, і мы, каб гэты рэжым зваліўся, мы дэманструем, тому што як бы у нас цярпення хопіць, каб арганізаваць працяглае дзеянне. 4 месяцы паказваюць, што людзі гатовыя там змагацца. Але чаго мы не дасягаем, гэта блакаванне жыццёва важных функцыяў рэжыму. Да. То бок ніводнага разу гэтыя пратэсты не блакавалі штосьці такое, як бы жыццёва важнае для гэтага рэжыму, чтобы прымусіла іх пайсці на перамовы. І таму гэтую кропку там трэба вызначыць, разумець там і як бы ажыццявіць кваліфікавана ўжо гэтае агульнае дзеянне. Цяпер распрацоўка такога плану і ягонае правядзенне ў жыццё пытанне палітычнай волі і мэтанакіраванасці людзей і выглядае на тое, што ўзровень абодвух гэтых складнікаў за апошні час істотна павысіўся ды будзе ўзрастаць надалей.